Королевська, хто зараз тримає в руках? Хто зараз тримає в руках фотознімки політв'яз? Підходьте сюди! Хто має портрети політв'язів, виходіть сюди! Шановне студентство, хто зараз тримає в руках фотознімки політв'язнів? Підходьте сюди, Криловська. Станьте тут за нами. Станьте з нами, Криловська. Василь, працюють. Зараз ми протягуємо нашу акцію. І зараз, як завсюди, як кожну неділю ми починаємо нашу акцію з гімна «Погоня», ми не відступаємо від традицій і знову приспіваємо гімн «Погоня». Коли ласка, Потримайте, долучайтеся. Каб наш гімн «Погоня» далеко гримело і далеко було чутно. Коли ласка, потримайте. Музичний рух, Криловська. Тільки в серці тривожним почую, за країну радімую жах, спомню острую браму святую і вояков на грозных конях. В белой пене проносятся кони, рвутся, мкнутся и тяжко хрипят. Стародавней литовской погони не разбить, не спынить, не стрымать. Стародавней литовской погони не разбить, не спынить, не стрымать. У безмерную даль вы летите, а за вами крадвами воды. Вы за Киеву погоню спешите, где шляхи ваши идут и куды. Помяны Беларусь понеслись за твоими детьми навзагон, что забыли тебя, отроклись, продали и отдали в полон, что забыли тебя, отроклись, продали и отдали в полон. Бейте в сердце их, бейте мячами, не давайте чужинцами быть. Хай почуют их сердца ночами, а в родимой сторонце болит. В белой пене проносятся кони, рвутся, мкнутся и тяжко хрипят. Стародавней литовской погони не разбить, не спынить, не стрымать. Стародавней литовской погони не разбить, не спынить, не стрымать. Мать родная, мать Украина, не устишится этакий боль. Ты пробачь, ты прими своего сына, за тебе я умерти дозволь. Все лятуть тыя коні, сребной збруяй далеко привять. Стародавней литовской погони не разбить, не спынить,
не стрымать стародавней литовской погони, не разбить, не спынить, не стрымать. Дякую, великий музичний рух. Гэта ще не остання пісня. Коли ласка, потримайте. Як називаємося ми? Ми Білоруси! Де живете? На Білорусі! Роду якого ви? Рода славянський, Хто помагав нам? Бог християнський, Чим знакоміті? працею милою. Стяг об'єднав нас які? Біл-червоно-білий. Хто оборонить нас? Наша погоня! Що нам потрібно? Жить самостійно! І громко, що нам потрібно? Жить самостійно! Живе Білорусь! Живе Білорусь! Живе Білорусь! А зараз до мікрофону я запрошую святара Вячеслава Барка. Коли ласка, Вячеслав. Азираючыся назад і узгадываючы жнівень 2020 году, я яшчэ раз пераконваюся, што гісторыю нашай Беларусі піша Господь. І кожны з нас можа стаць сааўтарам гісторыі нашай. Менавіта так. Але не могуць быць сааўтарамі гісторыі дыктатары, злачынцы і прыстасаванцы. Сааўтарамі гісторыі, якую піша Господь, могуць быць толькі шляхетныя людзі, годныя людзі, тыя людзі, якія умеюць правільна абіраць каштоўнасці ў жыцці. Пра якія каштоўнасці можа ісці мова? Безумоўна, гэта праўда, справядлівасць і свабода. І менавіта таму у жніўні 2020 году мы ўбачылі, як мы былі здольныя напісаць чарговую і вельмі прыгожую, адну з найпрыгажэйшых сторонок нашай больш чым тысячагадовай гісторыі Беларусі. І мы пра гэта ўзгадваем. Мінула 4 гады. Шмат хто з нас церпіць сёння расчараванне. Шмат хто з нас задае пытанне, калі ж гэта ўсё завершыцца, калі будзе перамога. І маем права наракаць на рэчаіснасць, таму што надалей у Беларусі ў вязніцах сядзяць невінаватыя людзі. Десяткі тысяч людзей праз гэты час прашлі праз жорныя рэпрэсіі. І што больш, уся Беларусь, увесь народ беларускі сёння у палоне. Беларусь акупаваная прарасійскім рэжымам. Паўстае пытанне, і што далей? А я скажу, выхад ёсць. Усё магчыма. Магчыма, што скончыцца вайна. Магчыма, што і Украіна пераможа. Магчыма, што і Крэмль урэшце рухне. Усё магчыма. І тады мы, беларусы, зноў атрымаем новы шанец. Але гэта не значыць, што трэба сёння сядзець, чакаць. Трэба дзейнічаць. Трэба расці да перамогі. Мы можам дайсці да вольнай Беларусі, да той Беларусі, да якой так доўга ўжо ідзем, да той Беларусі, аб якой мы марылі. Я хочу спытацца у вас, беларусы, ці вы марыце яшчэ пра Беларусь? А тады адкажыце сабе на пытанне, а якія каштоўнасці вы маеце? Што для вас найдаражэй? Што? Свабода ці жыццё выгоднае? Свабода. Дай Божа. Калі свабода нам найдаражэй, калі мы здольныя за свабоду Беларусі плаціць нават сваім жыццём, то тады мы шансы маем.
Але тады давайте єднатися, беларуси, вакол каштоўнасцю, вакол ідэі. Ці для вас Беларусь ёсць каштоўнасцю перад усім? Ці так, ці не? Ці вы думаеце аб гэтым? Мы павінны пачаць займацца рэальнымі справамі. Ідэя важная. Гэта неправильно, калі мы на канферэнцыях выбіраем, каму быць лідарам, каму не быць. Лідар альбо ёсць, альбо яго няма. Тут галасаванні не патрэбныя. А вось думаць пра ідэю, думаць пра стратэгію, як рэалізаваць гэтую ідэю, каштоўнасць Беларусь перад усім. Пра гэта трэба думаць. Давайце гэтым мы і займемся. І безумоўна, калі будзе так, калі будзем на гэтых каштоўнасцях будаваць і сваё жыццё асабістае, на свабодзе, праўдзе і справядлівасці, і наша жыццё грамадскае, жыццё нашай краіны, то ўсё у нас атрымаецца. Але мы павінны памятаць, спадзяюся, мы ўжо да гэтага дараслі. Свабода не даецца. Свабода здабываецца. Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Дякую, спадарство. Я хочу нагадать всем выступавцам, у нас есть регламент 3 хвилины. А зараз я запрошую до микрофона наместника керівництва об'єднаного переходного кабінету Білорусі, керівника Народного антикризисного управління, депутата Координаційної ради 3-го скликання Павла Латушка. Живе Беларусь! Живе! Няўжо у нас у беларусаў такая кароткая памяць? Няўжо мы забыліся, што гэты жудасны рэжым зрабіў з Александром Тарайкоўскім, з Алесем Пушкіным, як ён закатаваў Роману Бондаренка? Няўжо у нас такая кароткая памяць, што хтосьці сёння прапаноўвае прызнаць гэтую пачвару, прызнаць гэтага дыктатара, гэтага злачынцу беларускага народу, які катаваў беларускі народ на працягу дзесяцігоддзяў, злачынцу, які здзяйсняе міжнародныя злачынствы. Я хочу запытацца, хто тут з прысутных, падыміце, калі ласка, рукі, гатовы стаць на калені і прызнаць Лукашэнку прэзідэнтам Беларусі? Не бачу ніводнай рукі. Хто за тое, каб змагацца супраць гэтай пачвары? Падыміце рукі. Я запрашаю гэтых спадароў Ягораваў і Кныровічаў прыйсці тут і сказаць нам, што яны хочуць, каб мы сталі на калені, каб мы прызналі гэтую пачвару. Я выбіраю шлях барацьбы, я выбіраю шлях змагацца. Кожны з нас любіць падарункі. Я думаю, што няма таго чалавека, за выключэннем, хто не хацеў бы атрымаць падарунак на дзень народзінаў, на Новы год, на каляды, 9 жніўня, які падарунак зрабіць дыктатару. І мы яму зрабілі падарунак. Мы посадили все его самолеты, но мы обещаем, что мы посадим и тебя. Мы посадили твои самолеты, мы посадим и тебя. Сегодня Злученные Штаты Америки по прапанове Народного антикризисного управления увели санкции на борт номер 1 Лукашенки, на все его самолеты. Хтось каже слово стратегія, хтось каже слово треба думати. А я кажу, треба працювати кожного дня, змагатися, робити те, що ти можеш зробити тут, зараз, сьогодні, у гэтую хвилину. І команда НАУ робить, бо менавіта ми писали обґрунтування американцям на уведення санкцій на всі самоліти. Менавіта я брав слово от того кіраўніка американської делегації, що вони уведуть санкції на Боїнг Лукашенка, і вони стримали слово. Менавіта мы добиваліся санкцый дзеля того, каб усе каты, усіх турмаў, дзе сёння катуюць Паліну Шарэнда-Панасюк, Марію Калеснікаву, Віктора Бабарыку, Катерину Андрееву, журналістку Белсата, дзе катуюць Анджея Пачобута, каб яны трапілі ў санкцыі. Хтосьці скажа, добра, яны не паедуць у Еўрапейскі Саюз. Нічога, губазіка кіраўнікі пад санкцыямі таксама не паедуць. Але калі хочаце, гэта наш абменны фонд.
Бо калі хтосьці мне кажа, давайте штосьці прапануем рэжыму. А што ў нас ёсць? Пустыя кішэні? А вось у нас ёсць санкцыі. У нас ёсць самалёт яго пад санкцыямі, у нас ёсць яго кіраўнікі, у нас ёсць гарманізацыя санкцый з Расіі на 60%. І няхай мне не расказваюць пра туалетную паперу, так званыя палітыкі. Туалетнай паперы ім не хапае. Буду все ж таки былым міністрам культуры, не буду працягваць гэты тэзіс. Трэба ствараць тое, што будзе ціснуць на рэжым, што будзе нішчыць гэты рэжым, што будзе ствараць яму праблемы кожнага дня. Вось тады мы пераможам. У мяне не кароткая памяць. Я памятаю, што было 9 жніўня. Я памятаю, што было пасля 9 жніўня. І я ведаю, што дзеецца сёння ў Беларусі. Мы пасадзім гэтую пачвару ў турму. Яна будзе адказваць за злачынствы супраць беларусаў. Жыве Беларусь! Палить вязням! Свободу! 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 Палить! Я зараз запрошую до мікрофону Яну Шостак. Привітання. Я рада бачити нашу надію, яка не загине, покуль ми тут. Te kwiaty dostałam od jednej z 4 kobiet, dzięki której powstaliśmy, protestowaliśmy, protestujemy dalej. Każdy na swój sposób, każdy w swoim miejscu, gdzie jest i z tymi możliwościami, które ma. Dzisiejszy dzień, nie wiem jak wy pamiętacie, ale ja pamiętam, to był piękny dzień. Byliśmy ubrani na biało, z białymi bransoletkami. Ja byłam w Grodnie. Kto był w Grodnie? Kto był w innym mieście białoruskim? Kto miał na sobie tą biel? Kto ma dalej na sobie tą biel? Biel, którą mamy i nieśmy ją dalej, dopóki nie zwyciężymy. Każdego dnia na swój sposób zapraszam was krzyczeć. Krzyczeć do końca rewolucji i o 1 dzień dłużej. W imieniu każdego zmarłego człowieka, w imieniu każdej tortury, w imieniu każdego więźnia politycznego, w imieniu każdej rozbitej rodziny zapraszam dołączyć się do minuty krzyku dla Białorusi. Переможем! Верим! Можем! Переможем!
Верим, можем, переможем. Верим, можем, переможем. Верим, можем, переможем. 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 Дякую вам усім. Дякую за те, що ви приходите. Дякую за кожен наш день. Дякую, що нам усім хочеться. Дякую вам. Ми не загинули, ми триваємо далі. Ідемо далі і робимо все, що ми можемо. З тими можливостями, де ми є. Бо ми білоруси і білоруські. Ми походимо з вольного краю, вольної Білорусі. І ми колись приїдемо до її. Дякую. Дякую, господаря Яна.